скажа мой просты народ, тою правду сцвярджае раса ў траве і адвечны зор карагод. Тою правду сцвярджае упартасць хваль і продкаў запавет, і мовы залатая сталь, і нашых дум сусвет. Тою правду сцвярджае ўсё зноў і зноў, усім лёсам няхай спакваля у хмарах дубоў, у вясёлках агнёў купальская наша зямля. І няхай давядзе мне іншая кроў, што прашу, як сабачы сын, а няма нідзе вярнейшых сяброў і прыгажэйшых жанчын. Гэта край раскрытых душ і дзвярэй, гэты край твой дом і сабор. У нас 20 з лішнім тысяч рэк, 11 тысяч азёр. Нам ёсць што піць, з-пад мосткаў ліць, чым палі свае крапіць. А як давядзе, то ёсць нам ідзеі ворага утапіць. І тая памяць жыве не ў царкве, а ў кожнай жыве галаве. На Беларусі Бог жыве. І хай сабе жыве.
краінай, наставіўшы белыя ветразі крылы, планіруюць буслы. Іх многія і многія тысячы. Хто лічыў? На вільчыках сялянскіх хат, на дрэвах, на калонах старых разбураных палацаў, на слупах капліц сярод маладога зялёнага жыта. Гнезды паўсюль. І таму мне здаецца, што ў гэтыя, і не толькі ў гэтыя дні, зямлю нашу Беларусь можна назваць зямлёю пад белымі крыламі. Да пэўнай ступені бусел сімвал Беларусі. Ёсць, вядома, дацкія буслы, апетыя Андэрсанам. Ёсць буслы і ў іншых заходніх краінах. Ёсць яны на поўдні. Але на ўсход ад Беларусі, калі не лічыць сярэднюю Азію, яны ўжо амаль не водзяцца. Так што нават цікава, а хто там прыносіць у дом дзяцей? Планіруюць буслы. А мне пад іхні палёт асабліва добра думаецца пра Беларусь, нашу з вамі радзіму. І для вас я і хачу, наколькі хопіць маіх ведаў і здольнасцяў расказаць пра яе.
І паміж бясконцых градоў і узвышаў многія і многія сотні азёр. Наша з вами зямля, можна сказаць, сочыцца вадою. Крыніцы, азёры, вымачаны, балоты, ручаі, рачулкі, магутныя рэкі, вялікія азёры. Азёры — вочы зямлі. Вялікія і малыя, цёмныя, балотныя і светлыя, як самаё святло. Паміж азёраў частыя ўзгоркі і на іх пілы хвойных лясоў. Купы магутных дубоў і ліп дурманіць там галаву багун. Лес выхаваў характар беларуса. Наш чалавек і лес родныя, і таму беларус любіць яго. Лес корміць, лес грэе дровамі і сценамі хат, і проста так. У іншых краінах ёсць горы ў зялёнай футры лясоў, мора стыпавых траў і проста сіняе мора. У нас гэта ўсё таксама ёсць, толькі што сабранае ў мініяцюры.
остался мой дед, мой прадед, от всех всегда пошли вдох. И я на шапку здравить, и здравно будет я проклён. Я не познаю, я еще старя, не милую, я кровная земля. Лучше, наверно, привела меня, Навыка белорусская. Я не познаю, я еще старя, не милую, я кровная земля. Лучше, наверно, привела меня, Навыка белорусская. Матулина спела мне песню. А вы ведаеце легенду аб тым, як Бог дзяліў між народамі землі? Не? Ну тады слухайце. Прыйшлі беларусы да Бога. Вельмі ж пану Богу спадабаліся. Ён і пачаў нас надзяляць. Рэкі вам даю поўныя, пушчы нямераныя, азёры нялічаныя. Спёкі у вас ніколі не будзе, але і холаду пагатоў. Зажэрціся на багатай зямлі не дам, каб былі ўвішныя, кемлівыя, але і голаду у вас ніколі не будзе. Наадварот, у голад шмат багацейшыя людзі будуць да вас прыходзіць. Не ўродзе бульба, то ўродзіць жыта ці яшчэ нешта. А яшчэ звяры і дзічына ў пушчах чародамі, рыбы ў рэках касякамі, пчолы ў борцях мільёнамі, а травы, як чай. Не будзе голаду, не. Жанчыны ў вас будуць прыгожыя, дзеці дужыя, сады багатыя, грыбоў ды ягад заваліся. Людзі вы будзеце таленавітыя, на музыку, песні, вершы здатныя, на дойлідства таксама. І будзеце вы жыць да жыць. Богата солью и хлебом,
вечерок. Беларус любіць смачна паесці. Над сваім апетытам беларус заўсёды пасмейваўся. Уменне іранізаваць не толькі над кімсьці, але над самім сабой адна з самых, па-мойму, вартых рыс беларускага нацыянальнага характара. На куццю на стол ставілася 12, 18, а то і 24 стравы. І ўсё гэта трэба пакаштаваць. Але ж аснова ўсяго – хлеб. Пшанічны, як на поўдні, у нас пякуць рэдка. Беларус любіць чорны хлеб і сумуе па ім, трапіўшы туды, дзе яго няма. Так што хлеб у нас жытні, вельмі духмяны. Пякуць яго на паду, на капустных або кляновых лісцях, а пасля спрыснуты вадою астывае хлеб пад рушніком, напаўняючы хату найлепшым у свеце пахам. Няма нічога смачней, як адрэзаць гарачую лусту, густа пасаліць яе і з'есці. Калі пяклі яго, то рэшткі цеста раздавалі дзецям, каб кожны спёк сабе хаця б па маленькай булачцы, сваёй. І як паўсюль у славян існаваў зайцаў хлеб, што бацька прыносіць з лесу ці з дарогі. Чигунок,
Вось ляжыць на памяць пялюшка першынца. А вось стаяць, як палі сувоі белага льняного палатна. І можна ўспомніць, як дзяўчына ўжо дзерла гэты лён і права, вела і знавала, як у маі ўвесь свет быў белы, ад вішань, ад яблань, ад палотнаў на лузе пад сляпучым сонцам. Далей ляжаць сцежкамі ў полі розна вышытыя рушнікі. Рушнік на сценах, рушнікі ў мыцельніку, а рушнік яшчэ ж і падарунак. Вось гэта, падрыхтаваны для свата, каб лепей жартаваў на вяселле. Ляжаць белыя кашулі, вышытыя па каўняры, рукавах, поліках, а часам і па ўсей пазусе. Тут жа безрукаўкі, спадніцы з сукна, так званыя андаракі, урэшце фартукі. Іх насілі абавязкова, палатняныя, кужэльныя. Тут жа дываны, тканыя на льне воўнай, хусткі, цёмныя на жалобу, ясныя на свята, на нядзелю ў гасціну. У баку ляжаць некалькі тканых узорных настольніц. Хай едуць госці, хай едуць нават сваты. Пасцялі на стол, стаў пірагі, частуй мёдам.
самі пра беларусаў не як пра сваіх бацькоў, братоў і сёстраў, сяброў або аднавяскоўцаў, а як увогуле пра людзей з асобным характарам, як пра народ, з аднолькавай мовай, мінулым, сучасным і будучым. Які ён, беларус? Гаворыць, беларус адрозніваецца гасціннасцю, схільнасцю да весялосці і даверлівасцю, хоць яе можна і не адразу набыць. Адсутнасць злапамятства у беларуса рэзка кідаецца ў вочы кожнаму, хто з ім сустракаецца. Наогул, ён валодае лагоднай натурай. На гэтую рахманасць натуры часта разлічваў вораг нашай зямлі. Ворагі, бо іх за нашу гісторыю бывала досыць. Адзін з членаў нацысцкай урады так проста і пісаў, што беларусы як народ інертны, мяккі, добры, безвольны рахманы павінны быць вынішчаны або выселены раней за ўсіх, і што гэта будзе досыць лёгкай акцыяй, бо на якое-небудзь больш-менш арганізаванае і зацятае супраціўленне разлічваць не даводзіцца. Тут ён трохі памыліўся. Крыху недаацэніў рахманава чалавека, які за гады акупацыі забіў цэлую кучу людзей дзейных, прадпрымальных, цвёрдых, жорсткіх, валявых і здатных на ўсё, апранутых у ваенныя мундыры СС, фельджандармеры і гэтак далей, узброеных бязмерна лепшай зброяй. Сярод гэтых людзей, якія пройдуць паўсюль, было 47 генералаў, шмат вышэйшых чыноў адміністрацыі, наўд гаўляйтар Беларусі. Інертны і бязвольны мясцовы чалавек пусціў пад адхон 11 148 варожых составаў. Так што рахманасць беларуса таксама да пары да часу пройдзеш мяжу, і тваім ворагам будзе страшны чалавек, страшны, асабліва тады, калі гнеў яго спакойны і разлічаны. Засталося апошняе пытанне. Чаму Беларусь? Ёсць некалькі варыянтаў паходжання гэтай назвы. Першы – белае адзенне даўніх вясковых людзей, белыя іхнія валасы, белы колер скуры. Другі – а ён ніяк не супярэчыць з першым, калі на нашы старажытныя славянскія землі прыйшлі татара-манголы, здолелі адбіцца ад іх амаль адны толькі мы. Владимир, Разань, Киев, до Новгорода захопники не дайшлі таму,
што пачаліся дажджы, мы адбіліся. І менавіта таму мы белая, чыстая ад нашэсця татараў Русь. А гэта да шмат чаго абавязвае. І вы заўсёды памятайце гэта. Калі пачнеш прызнавацца ў любові да самага дарагога, скончыць тое прызнанне амаль немагчыма. Любіце гэтую сваю святую зямлю аддана і да канца. Іншае вам не дадзена, да і не патрэбна.